21 гадзіна ў Беларусі. Пацярпелым ад рэпрэсіяў Лукашэнкі літоўскія візы будуць даваць бясплатна. У студыі Кірыл Смяглікаў і пра галоўныя тэмы сённяшняга выдання ўжо цяпер. На Островецкой АЭС зноў пазаштатная ситуация. Произошла имплазия бака. Он требует замены, но поскольку замена бака равнозначна признанию аварии, его вместо этого пытаются починить. Беркутаўцы Януковіча знойдзеныя ў беларускім Амапе. І яны выразна выступаюць, безумоўна, непасрэдна абаронцамі рускага міру. Футбольная интрига. Крумкачи або Слуцк. Все, что могу сказать вообще, в принципе, по чемпионской гонке, ответ очень простой. Чемпион в этом году набрал меньше всех очков. На Островецкой АЭС адбыўся інцыдэнт, ад якога пацярпела сістэма шупаглынальнікаў пары. Інфармацыю не каментавалі, пакуль яна не прасачылася ў меды. У выніку Міністэрства энергетыкі пацвердзіла наяўнасць праблемы, аднак запэўніла, што ўжо ўсё ў межах нормы. Праўда, эколагі кажуць пра тое, што была яшчэ адна пазаштатная сітуацыя, якая выклікае моцную занепакоенасць. Хрысціна Чарняўская працягне. Информация об надзвычайным здарэнні на беларускай атомной станции поступила антыядровым активистам от мясцовых жыхароў яшчэ ў верасні. Такая информация непонятная, да, что случилось, что куда как бы обратной какой-то тягой втянуло. Поэтому мы, единственное, что мы могли в этой ситуации сделать, мы написали запрос от Экодома в Госатомнадзор по поводу того, были ли какие-то инциденты во время физического пуска, во время вот этих испытаний. Департамент ядровой и радиационной бяспеки зняпраўдзіў информацию об надзвычайнай ці пазаштатнай ситуации на атомной станции падчас увядзення ў эксплуатацию першага энергаблоку. Аднак у канцы лістапада актывісты атрымалі новае пацверджанне аб здарэнні ад крыніцы, да якой яны маюць давер. Вот я лучше зачитаю, потому что, чтобы не переврать. Из-за неоткрытого клапана при откачке жидкости в конце испытаний был поврежден танкер системы аварийного охлаждения первого реактора. Скорее всего, произошла имплазия бака. Он требует замены, но поскольку замена бака равнозначна признанию аварии, его вместо этого пытаются починить. Таким образом, мы имеем горячий реактор с нештатно функционирующей, в лучшем случае, системой аварийного охлаждения. Что такое имплазия бака, найлепей ілюструе гэтае відэа. Эколагі ўстрывожаныя магчымым пашкоджаннем аварыйнай сістэмы ахалоджвання рэактару, бо рэактар ужо працуе, а магутнасць павялічваецца. Занепакоенасць беларускіх антыядравых актывістаў раздзяляюць іхныя украінскія калегі. Однозначно, что реактор перед пуском должен иметь работающие все системы аварийного охлаждения. Это требование международное. Это требования Украины, и они обязательно должны быть работоспособны, потому что на весь период работы реактора они должны дежурить в состоянии готовности. Адмыслоўцы не выключаюць, што на беларускай атамнай станцыі могуць быць праблемы. Гэтае меркаванне грунтуецца на папярэдніх надзвычайных сітуацыях. Да таго ж няма даверу да арганізацыі, якая эксплуатуе АЭС, і органу кантролю. Они были поражены закрытостью. Им не давали документы, которые касаются эксплуатации АЭС. Они убедились, что государственный регулирующий орган Беларуси не имеет доступа тоже во все места, где нужно было бы. И это связано с тем, что строительство АЭС и все остальное осуществляла Российская Федерация. Кіраўнік Дзяржатамрэгулявання Украіны ды Дзяржаўная інспекцыя бяспекі атамнай энергетыкі Літвы звярнуліся да Міністэрства надзвычайных сітуацый у Беларусі з просьбаю падаць інфармацыю аб магчымых няспраўнасцях аварыйнай сістэмы ахалоджвання рэактару. Адказу пакуль няма. Не ўдалося ўзяць каментары нам. За цэлы дзень слухаўку ў інфацэнтры БелАЭС ніхто не зняў. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Бойцы украінскага спецпадраздзялення «Беркут», расфармаванага пасля расстрэлу Еўрамайдану ў Кіеве, знайшліся не толькі ў Расіі, але і ў Беларусі. Цяпер некаторыя з іх носяць форму байцоў Амапу і разганяюць мірныя дэманстрацыі. Падрабязнасці у Ярослава Стешыка.
Беркут – украінскі спецназ Віктора Януковіча. 7 гадоў таму, напрыканцы лістапада, яны жорстка збілі бяззбройных студэнтаў на мірнай акцыі пратэсту на кіеўскім Хрэшчатыку. Так пачаўся Еўрамайдан. Потым беркутаўцы стралялі з баявой зброі ды кідалі гранаты ў натоўп. А калі не дапамагло, сталі страляць з аўтаматаў і снайперскіх вінтовак. У выніку Януковіча зрынулі, беркутаўцы разбегліся, хто ў Расею, хто ў Крым, ДНР, ЛНР, а хтосьці робіць тую самую працу ў Беларусі. Пра гэта сведчыць расследаванне, апублікаванае ў газеце «Новы час». Сёння выйшла першая частка. Фігуруюць перадусім новыя постаці, так, новыя беркутаўцы, які раней увогуле про іх не было аніякай згадкі. І, в прынцыпе, гэта працяг майго папярэдняга расследавання, то бок праца у кантэксце гэтых расследаванняў не спынялася. Я з 2017 году. Знаёмцеся, капітан Дмітрый Анцупаў, нарадзінец Саратаўскай вобласці, ветэран Беркута ў Мікалаеве. Іх тады таксама вазілі ў Кіеў разганяць пратэсты. Пасля Еўрамайдану змог прайсці пераатэстацыю, быў намеснікам камандзіра спецроты украінскай міліцыі ды старэйшым інспектарам баявой падрыхтоўкі. А цяпер ён капітан менскага АМАПу, то бок ужо мае беларускае грамадзянства. Анцупаў рэгулярна трапляў у аб'ектывы дзяржаўных СМІ ў месцы дыслакацыі АМАПу. А гэта Анатолій Прымак, таксама былы мікалаеўскі беркут, на фота ля Менскай лазні. Цяпер ён баец менскага АМАПу. На чэмпіянаце ў рукапашным баі сярод менскай міліцыі займаў другое месца. Апроч неахайнасці ў сацыяльных сетках, Анцупава і Прымака аб'ядноўвае ідэалогія. Яны абодва лічаць Беларусь і Украіну часткамі Расеі, ды сімпатызуюць баевікам на Донбасе. Яны выразна выступаюць, безумоўна, непасрэдна абаронцамі рускага міру. Не толькі абараняюць рэжым Лукашэнкі ў Беларусі, але таксама абараняюць і рускі мір у нашай краіне. Раней Дзеніс Івашын знайшоў у беларускай міліцыі беркутаўца з Мікалаеўскай вобласці Сергея Панасенку. Той удзельнічаў у затрыманнях апазіцыянера Змітра Дашкевіча і братоў Кувшынавых, ды засвяціўся ў судовых дакументах. Яшчэ адзін мікалаеўскі беркут у менскім АМАПе, Сергей Гаўрыляк, удзельнічаў у затрыманні анархіста. Цяпер амапаўцы ў беларускіх судах сведчаць у балаклавах праз відэасувязь і з прыдуманымі імёнамі прозвішчамі. У балаклавах яны разганяюць пратэсты, збіваюць і катуюць ужо затрыманых і звязаных людзей. Каб дзеянні сілавікоў не засталіся беспакаранымі, удзельніца прэзідэнцкіх выбараў Святлана Ціханаўская супольна з народным антыкрызісным кіраўніцтвам ды ініцыятываю «Байпол» стварылі праект «Адзіная кніга рэгістрацыі злачынстваў». Гэта поўная база датычных асобаў і доказаў. Каждый потерпевший, либо свидетель, либо соучастник преступления может загрузить информацию о преступлении с доказательствами. И каждое преступление будет сначала проверено юристами, а только потом опубликовано. Святлана Ціханаўская цяпер дзейнічае ў выгнанні. Пасля выбараў КДБ вывез яе на літоўскую мяжу. Александр Лукашенко дапамогу Літвы і Польшчы беларускай апазіцыі лічыць фактам агрэсіі супраць незалежнасці Беларусі. Сёння ён папрасіў дапамогі ў дзяржаваў вайсковага саюзу АДКБ, перадусім у России. Это никакие не цветные революции, мы видим по Беларуси. Это обычный мятеж. Дело в создании военной группировки НАТО для захвата этих земель. Владимир Путин выказал Лукашенку поддержку у ягоной борьбе. Послевыборные события в Беларуси, которая столкнулась с беспрецедентным давлением извне. Вызначэнне саслоўніка – мяцеж узброеныя дзеянні, якія ўзніклі стыхійна або ў выніку змовы супраць дзяржаўнай улады. Ярослаў Стешык, Белсат. Працягваем аб'ектыў. Прэм'ер Галоўчанка анансаваў перафарматаванне пенсійнай сістэмы. Паводле яго, урад ужо рыхтуе змены для захавання стабільнасці пенсійных выплат. Чаму пытанне ўздымаецца цяпер і як гэта паўплывае на гаманцы айчынных падаткаплатнікаў, высвятляла Надзея Бельская. На пенсіі будзе лепш, казаў у лютым Лукашенко, агучваючы на чарговым з'ездзе прафсаюзаў планы змяніць пенсійную сістэму. Змены планаваліся напрыканцы гэтага года. Сёння прэм'ер-міністр Роман Галоўчанка поставил задачу так. Для сохранения стабильности пенсионного обеспечения предстоит переформатировать пенсионную систему. Для этого будет максимально задействован механизм
частных пенсионных сбережений и корпоративных пенсионных программ нанимателей. Лукашенко яшчэ на пачатку года казаў, пры рэформах будзем апірацца на досвед іншых краінаў, напрыклад, Расіі. Там зусім нядаўна спрабавалі увесці сістэму адлічэнняў, якія б людзі самыя кантралявалі, а прыватнікі з гэтага б зараблялі. Але дагэтуль пенсійнай сістэмы нашыя суседзі яшчэ не рэфармавалі. Як будзе ў Беларусі, даваць такія прагнозы эканамістам пакуль што складана. Пока не совсем понятно, на самом деле, что им подразумевал премьер-министр, когда говорил о том, что мы будем проводить пенсионные реформы. То есть, возможно, все-таки начали понимать, что не только за счет повышения пенсионного возраста необходимо ее реформировать. То есть, скорее всего, как раз сейчас будут вестись работы над тем, как правильно сформировать вот этот фонд ФСЗН, как правильно формировать накопительную часть пенсии. Но я сейчас не берусь сказать того, какие меры и инструменты они будут использовать в текущих реалиях. Як выглядае айчынная пенсійная сістэма цяпер, наймальнік вылічае суму ў працаўніка і прысылае ў фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. З гэтых грошай, да прыкладу, утрымліваюць пенсіянераў, ідзе дапамога сем'ям з немаўлятамі ды людзям з інваліднасцю. У некаторых банках Беларусі ёсць праграмы, па которых можна рабіць адчысленне на ўласны рахунак, але абраць паміж дзяржсістэмай і банкам нельга. Нам нужно менять именно структуру финансирования пенсионеров, но для того, чтобы внедрять механизмы финансирования нанимателями и механизмы финансирования гражданами собственных личных пенсий, нужно развивать в том числе рынки ценных бумаг для того, чтобы пенсионный фонд мог зарабатывать. Летась Белстат подлічыў, што на кожнага пенсіянера прыпадае трохі менш за 2 работнікаў. І хоць ледзь не кожны 4-ы пенсіянер працуе, фонд сацыяльнай абароны не першы год зазнае дэфіцыт. Дадатковыя грошы вымушаныя браць з бюджэту. Улічваючы колькасць працаздольных беларусаў, якія ўцяклі, у тым ліку ад пераследу за мяжу, пенсіянеры рызыкуюць застацца без адлічэнняў, разважае Марыя Акулова. Пойти на требования людей, на граждан Беларуси, выполнять эти требования. Во-первых, заинтересовать их в бесплатном обучении, чтобы было больше бесплатных мест, чтобы учиться студентов, чтобы скидки какие-то были для студентов. Менять надо кардинально все в этой стране. Паводле афіцыйных звестак Міністэрства ўнутраных справаў з пачатку восені амаль 14 тысяч беларусаў з'ехалі ў іншыя краіны. Надзея Бельская, Белсат. Літва будзе выдаваць бясплатныя нацыянальныя візы беларусам, якія зазнаюць пераслед з боку уладаў на радзіме і маюць намер схавацца ў суседняй краіне. Адпаведнае рашэнне прыняў літоўскі ўрад. Когда мы уже решили, чтобы по гуманитарным причинам, чтобы более беспрепятственно выдавались визы, то осталось еще одно препятствие. Все-таки они стоят 60 евро. И если приезжают в Литву, скажем, по шенгенской визе, после 3 месяцев надо продлить, нужна уже национальная виза, она стоит. Так что мы думаем, логический шаг, чтобы все-таки не брать вот этого взноса. Ільготы будуць дзеяць у тых выпадках, калі Міністэрства замежных справаў Літвы пацвердзіць, што заява на атрыманне візы грунтуецца на асаблівых гуманітарных прычынах. Паводле літоўскага міністэрства ўнутраных справаў з пачатку крызісу ў Беларусі афіцыйная Вільня дазволіла ўезд на гуманітарных падставах амаль 7 сотням беларусаў. Тым часам амаль кожны дзень мы бачым усё новыя заявы завачан пра абвяшчэнне страйку. Сёння да стачкі далучыўся працаўнік бярозбудматэрыялаў Олег Скрабец. А як выглядае цяпер сітуацыя на дзяржаўных прадпрыемствах, даведвалася Діяна Радкевіч. Ввиду правового дефолта и творящегося беззакония, продолжающегося насилия по отношению к мирным гражданам, считаю невозможным выполнение своих трудовых обязанностей, присоединяюсь к стачке. Вячеслав Цяліцын працаваў на камбінаце «Витебские дываны» 1,5 года, а учора пачаў страйк. На работу ходил, то есть и всегда думал, зачем я иду на работу, кому я плачу налоги, всегда задумывался над этим. А последней каплей моего терпения это было заявление нашего сотрудника, прославленной нашей службы, ОМОНовца, который сказал: идите на работу, вы наш корм. Вот эта фраза не выходила из моей головы.
Нашага героя яшчэ не звольнілі, але страйкоўцаў часцяком пазбаўляюць працы. Гэтак сёння праходзілі судовыя паседжанні аб звальненні работнікаў МЗКЦ. Паўторнае слуханне на 8 снежня прызначылі Руслану Роўбу, які працаваў на заводзе 5 гадоў. Мужчыну звольнілі за 35-хвілінную адсутнасць у кабінеце, хоць спецыфіка працы гэта дазваляе. Заўтра ў справе звальнення работнікаў МЗКЦ адбудуцца яшчэ 2 паседжанні супраць Сергея Роўбы і Андрэя Янковіча. Ці ўдзельнічалі мужчыны ў пратэстах, невядома. Цяпер, паводле кампаніі «Сумленныя людзі», амаль 7 тысяч працаўнікоў дзяржаўных прадпрыемстваў падтрымліваюць ідэю забастоўкі, але далёка не ўсе з іх далучаюцца да страйку. На Беларусь Калій страйкуе толькі 101 рабочы з амаль 17 тысячаў, але забастовачны камітэт заводу заяўляе, што страйкуюць найлепшыя. І калі сыдуць 500 такіх работнікаў, то гэтага будзе дастаткова, каб прадпрыемства спыніла працу. Як, напрыклад, на Гродна-Азот ёсць ключавыя цэхі, ключавыя людзі, якія працуюць у тэхналагічнай гэтым ланцугу. Калі іх няма, то фактычна кіраўніцтва завода будзе вымушана спыняць гэты цэх. Натуральна, што гэта пакуль што выглядае звонку, як быццам бы нічога не адбываецца. Адно з найчасцейшых патрабаванняў завадчанаў – спынення гвалту з боку сілавікоў. Вячаслаў Цяліцын пацярпеў пасля затрымання 11 жніўня ў Менску. Мужчыну збілі амапаўцы, а пасля ён 2 сотняў заставаўся за кратамі. Ноги, ягодицы, спина, нос не сломан был, но перебит хорошо, крови было много. То есть в процессе избиения они смеялись. Было такое чувство, что они под каким-то наркотическим опьянением. То есть они это делали с каким-то непонятным удовольствием. Вячаслаў падаваў заяву ў следчы камітэт, але справы не распачалі, як і ў выпадку тысячы іншых катаваных сілавікамі. Діяна Радкевіч, Белсад. 2 гады пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму Андрэю Тимофеенку. Суддзя Сняжана Кіндзеева з Віцебскага суду прызнала вінаватым мужчыну у гвалце супраць вайскоўца ўнутраных войскаў падчас вулічных маршаў. Он отодвинул военнослужащего рукой левой, как видно было на видеозаписи, в плечо, хотя военнослужащий был в экипировке, в бронежилете, в шлеме. Он отодвинул, ну, ему видно, что показалось, ну, там даже не показалось, видно, что военнослужащие хотели там блокировать, ну, как бы людей, он просто, ну, вступился за них. Беспредел творится в нашей стране, просто беспредел, которого уже вот так вот по горло сыт весь народ, и они неужели это не понимают, неужели они это не видят, они хотят запугать народ, они наоборот этим самым народ более злят, чтобы народ более выходил и выдвигал свои требования. 6 верасня Андрэй Тимофеенко удзельнічаў у вулічным шэсці ў Віцебску і падчас прарыву пратэстоўцамі ланцуга вайскоўцаў на вуліцы Леніна адштурхнуў далоню аднаго з іх. Андрэя затрымалі 30 верасня, з таго часу ён заставаўся ў віцебскім ізалятары. Мужчына мае жонку і дачку-студэнтку. Беларускае футбольнае першынство можна лічыць сёлета завершаным, але засталася адна інтрыга. Які з клубаў Слуцк або Крумкачы атрымае права згуляць у эліце ў наступным сезоне. У сталічным манежы сёння павінен быў адбыцца першы з 2 пераходных матчаў, аднак нешта пайшло не па плане. Падрабязнасці ў нашага спартовага аглядальніка Дмітрая Сухановича. Футбольны клуб «Слуцк» заняў 14 радок па выніках чэмпіянату ў найвышэйшай лізе, а Крумкачы фінішавалі трэцімі ў першай. Таму, адпаведна з рэгламентам, міжсобку вызначаць, хто згуляе ў эліце. Наша федэрацыя праз эпідэмію COVID-19 у стане цукровых перанесла гэтыя сустрэчы на пазнейшы тэрмін. Крумкачы пастанавілі не марнаваць часу і правялі спарынг сустрэчу з журналістамі. Сталічны клуб, у сваю чаргу, выступаў супраць пераносу матчу со Слуцком. Матч Швейцария-Украина. Украинцы просто засчитали поражение. Вот так в Европе это делается. Если у команды есть, даже по регламентам УЕФА, если у команды есть там 13 здоровых людей на момент проведения матча, то матч можно проводить. Понятно, что спортивный принцип там при этом страдает, но это же не проблема Крумкачева. Крумкачеву тоже надо где-то 2 недели брать теперь на тренировки, футболистам отпуск позже уходить. Это все деньги, а это все из нашего кармана, из кармана клуба. І хоць трэнаванні клуб праводзіць пастаянна, гульнявой практыкі ніхто не адмяняў. Тым больш, што Крумкачы на 2 тыдні раней за Слуцк скончылі чэмпіянат. Большы простой, а гульнявы тонус вельмі патрэбны. Понятно, что тяжело уже
порядком надоело и ребятам, да и всему, наверное, тренерскому штабу. Но, тем не менее, надо выполнять поставленную задачу, поэтому готовимся, ждем первой стыковой игры. Да таго ж гульцы разумеюць, што маюць трымаць сябе ў тонусе, а таму, калі гэта не трэнінгавы занятак, а спарринг, хай сабе і з журналістамі ўсё роўна дасць карысць. Весь сезон к этому шли, в принципе, к высшей лиге. Так получилось, что попали в переходные, и здесь уже ничего не остается, только готовить, держать себя в форме. Но уже когда играть, это уже решаем не мы. То есть наша задача с тренерским штабом подготовиться к этим играм и дать бой сопернику. Залатыя медалі чэмпіянату праз 15 гадоў заваяваў салігорскі шахцёр. Срэбра ў батэ замкнула тройку ўпершыню ў гісторыі жодзінская тарпеда. Агулам сёлетняе першынство ацаніў знакаміты спартовы журналіст Мікалай Хадасевіч, які таксама сёння браў удзел у спаррингу. Все, что могу сказать вообще, в принципе, по чемпионской гонке, ответ очень простой. Чемпион в этом году набрал меньше всех очков среди чемпионов вообще всех лет. Это значит, что наш уровень лидеров настолько опустился, что надо думать, куда мы катимся. У выніку каманды парадавалі гульнёй нешматлікіх заўзятараў, а скончылася яна з лікам 6-3 на карысць крумкачоў. Пераходныя ж матчы, калі зноў не ўмяшаюцца форс-мажорныя абставіны, маюць адбыцца 15 і 19 снежня. Дмітрий Суханович, Белсат. Больш інфармацыі таксама шукаеце на нашым тэлеграм-канале. Адразу пасля глядзіце праграму «Размова». Чаму ўлады так зацята змагаюцца з нацыянальным бел-чырвона-белым сцягам і ці сапраўды ён менавіта белы і чырвоны? Пра гэта ўжо неўзабаве ў студыі працаваў Кірыл Смеглікаў. Добрага вам вечару і заставайцеся з Белсатам.